Кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў адрэагаваў на крытыку Лукашэнкі, што, цытата, «міліцыянты пакрываюць раскрадальнікаў паліва ў сельскай гаспадарцы». Іван Кубракоў падчас селектарнай нарады заявіў, удалося выявіць 2 несумленных участковых инспекторов, которые самостоятельно заключили договора между руководителями агропредприятий и получали дизельное топливо, которые заливали в свои автомобили, что, естественно, не имели права делать. И один, и второй участковый уволены из органов внутренних дел. Кубракоў абурыўся, што, цытата, «праз 2 нягоднікаў ганьба на ўсю міліцыю». Кіраўнік МУЗ запатрабаваў данесці да кожнага участковага, што іхная праца пад сталым кантролем, ды падкрэсліў, у пытаннях крадзяжу паліва недатыкальных быць не павінна. Разам з тым Іван Кубракоў даручыў дапамагаць аграрыям і, калі неабходна, перавесці участковых на ўзмоцнены варыянт нясення службы.